Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрэму. У студыі Еўрарадыё да гэтага ж часу Марыся Вайтовіч, а ў нас у гасцях сёння гендерная экспертка Алена Агарэлашева. Прывітанне. Добрый дзень, Мара. Цнатлівыя плакаты замест адукацыі, як рэжым лезе ў інтымнае выхаванне. Так гучыць тэма сённяшняга нашага эфіру. Я папрашу вас быць актыўнымі ў чаце пад гэтым стрымам. Пакідайце свае каментары, пакідайце свае пытанні, калі для вас гэта, натуральна, бяспечна. У чым справа? У Беларусі з'явіліся плакаты заклікам вучыць дзяўчынак цнатлівасці з дзяцінства. Такія паведамленні выглядаюць нібы клопат, але насамрэч падмяняюць размову пра бяспеку, павагу і свабоду кантролем над жаночым целам. Чаму падобныя ініцыятывы працуюць ці не працуюць, і як павінна выглядаць сучасная адукацыя пра цела і адносіны ад дзяцей да дарослых? Пра гэта і не толькі мы сёння і пагаворым разам з вами. Алена, скажи, калі ласка, ці бачыла ты гэтыя плакаты? Калі можна, я папрашу паказаць нашага гукаша, каб было зразумела, пра што ідзе гаворка. Так, такія плакаты, дзе намаляваная маці, дачка, і напісана: «Раскажи своей дочери целомудрие, то, чему учат с детства». Якая была першая рэакцыя ў сябе, калі ты пабачыла такія плакаты на беларускіх сценах? Ну, насамрэч, зноў-такі, трэба зрабіць такі дысклеймер, што я ўжо вельмі профдэфармаваная, і я гэта, я несу за гэта адказнасць, і таму маёй першай думкай было гэта, што калі я буду чытаць курс па секс-згодзе і ў прынцыпе як у грамадстве, у беларускім у тым ліку, што можна сказаць пра культуру зносіну, дачыненні да сексу ў беларускай культуры, то гэта вельмі класнае аздабленне гэтага ўсяго. І калі наступны раз я буду пра гэта распавядаць лекцыю, гэта проста ідэальнай ілюстрацыі проста не можа быць. Але зноў-такі, гэта мая прафесійная дэфармацыя. Калі казаць, калі казаць з кропкі погляду сябе як часткі гэтага грамадства, ну, гэта, канешне, вельмі, з аднаго боку вельмі шакуючы, з другога боку, на жаль, гэта не здзіўляе нікога, а з трэцяга боку я ўсё ж такі, можа быць, занадта аптымістычная, але мне падаецца, што ўжо няма той мэтавай аўдыторыі ці такой колькасці. Я спадзяюся, мэтавай аўдыторыі, для якой бы гэтыя плакаты спрацавалі, і, умоўна кажучы, я маці маленькай дачкі, іду з працы, паглядзела на гэты плакат і такая: «Канешне, дзякуй вялікі, а то я забылася, вось прям зараз і буду выхоўваць сваіх дзяцей наконт таго, што трэба берагчы сваю цнатлівасць, толькі так». Ну, то бок, напэўна, тэарэтычна для маёй бабулі гэта, можа быць, спрацавала, але для маёй бабулі не трэба былі б такія плакаты, яна сама ведала, што вось менавіта так трэба выхоўваць, умоўна кажучы, сваіх дзяцей. Але ўжо, умоўна кажучы, для майго пакалення і ці пакалення трохі пазней ці трохі раней, мне падаецца, ўжо трэба неяк больш арыгінальна падыходзіць да таго, каб людзей натхняць, як сваіх дзяцей выхоўваць. Окей. Целомудрие, цнатлівасць, так, увогуле, як ты разумееш гэтае паняцце? Вось, каб больш зразумець, вось, звычайна, калі рэклама нейкая, так, яна ж павінна несці нейкі ўплыў, так, як проста чалавек вось ідзе, бачыць там Кока-колу, умоўна кажучы, мы не робім рэкламу Кока-колы, калі што, проста прыклад, так, вось, ён бачыць там прыгожую там карцінку нейкую, так, ён бачыць, яму там спякотна, так, ён хоча яе набыць, яна так вось неяк намалявана, такі там нейкія там лёд нейкі, яшчэ нешта, вось ён адразу там бяжыць яе набываць. Вось тут незразумелыя выразы, не проста нават не сагласаваныя сказы там паміж сабою, так. Вось цнатлівасць, што гэта?
Не, ну тут хутчэй я б нават зноў-такі ўсе як бы мне падаецца, я спадзяюся, што ўсе ведаюць, што такое цнатлівасць з кропкі погляду там медыцынскага тэрміна, так, пра як бы жаночую цноту ці там у прынцыпе там не ведаю тое, як цноту губляць, я маю на ўвазе там дэфларацыя, як там праходзіць, якім чынам. Умоўна кажучы, як бы падаецца, што ва ўсіх там была біялогія ў школе ці нават раней людзі дазнаюцца як бы якім чынам што гэта насамрэч значыць. Ну вось я пабачыла такі плакат, так, прыйшла я маці, я прыходжу дадому, так, і ў мяне не пакідае вось гэты плакат. Вось я памятаю, што вось тое, чаму трэба з дзяцінства вучыць, так, вось цыламудрие. А як вучыць гэтаму цыламудрыю там дзіцяці? Ну тут ведаеш, напэўна, я трохі не як бы вернуся да адказу на гэтае пытанне, але я пачала трохі не адсюль ад таго, што насамрэч значыць гэты плакат і як бы што хацеў сказаць аўтар, умоўна кажучы, і гэта пра тое, хто нясе адказнасць за гэтую самую нават не за цнатлівасць, але абратны бок, хто калі штосьці здарыцца, але зноў-такі усе ведаюць, што штосьці можа здарыцца, але зноў-такі мы ж у такім паважаным грамадстве, ў прынцыпе не прынята, як бы прынята пра гэтыя тэмы ведаць, але не прынята пра іх голасна казаць ніяк. Мы зараз гуляем у гульню такую, так, здагадайся, што я сказаў. Давай. Ну, конечно, зразумела. Гэта ж як бы так... Твоя версія. Як яшчэ іначай казаць пра нейкія рэчы, о боже мой, секс, калі пра гэта немагчыма сказаць. Мы, нібыта, мусім нейкімі полунамёкамі нейкія танцы плясаць вакол гэтага. І гэта пытанне пра тое, што калі штосьці здарыцца, ці нават калі будзе нейкія намёкі наконт таго, што штосьці здарылася, хто несе за гэта адказнасць. І першае за ўсё за гэта адказнасць несе дзяўчына ці жанчына, якая як бы о боже мой страціла гэтую цнатлівасць у нейкіх не такіх абставінах, ці як бы можа быць не са сваім партнёрам, ці можа быць не са сваім мужам, і уся гэтая рыторыка. Але калі казаць глыбей, то нясе адказнасць менавіта маці, якая не навучыла сваю дачку неяк правільна з гэтай цнатлівасцю, неяк правільна гэтую цнатлівасць берагчы. І гэта нібыта зноў-такі гісторыя пра тое, што цнатлівасць гэта, не ведаю, як шкаф, як, не ведаю, дарагая нейкая сукенка, якую табе набылі, і ты мусіш яе берагчы, і можна проста ісці па вуліцы і нейкім выпадковым чынам гэтую цнатлівасць згубіць, вось неяк, не ведаю, выпадкова, зразумела, але праблема будзе твая, таму што, умоўна кажучы, там, калі я згублю дакументы, ці, наведаю, калі мяне варуюць. Зноў-такі шырэйшая праблема — гэта пытанне крымінагеннай сітуацыі ў грамадстве, але гэта мая адказнасць, таму што я мушу апекавацца сваімі дакументамі як самым дарагім. Да? І тое ж самае нібыта з цнатлівасцю. Мне трэба, там, не ведаю, стаяць на стража сваёй цнатлівасці. Як бы, калі штосьці з ёй здарыцца, зноў-такі можна сказаць, ну мы ж табе казалі, што ж ты, як бы, не ведаю, не паберагла яе. Ці там мы табе не казалі, але твая маці мусіла табе пра гэта сказаць, чаго ж у цябе такая дрэнная маці, якая тебе не навучыла. Але зноў-такі гэта нейкія нафталінавыя рэчы, якім, як бы, не ведаю, ўжо лет 50, калі не 70, і грамадства ўжо даўно іншае, і пытанні таго, чыя адказнасць, ці пытанні таго, хто каго мусіць вучыць, ужо даўно іншыя. І гэта, як бы, з аднаго боку, гэта, як бы, вельмі зноў-такі вельмі шкада, што мы такое бачым на вуліцах, але з іншага боку вельмі радасна, што мне падаецца, што гэта ўжо даўно не працуе, і зноў-такі, як бы, калі гэта мэтавая аўдыторыя, там, моладзь ці падлеткі, якіх трэба вучыць гэтую цнатлівасць нейкую зберагчы, то для іх гэта ўжо даўно не спрацоўвае. Табе адразу пытанне з чата. Каму больш трэба захоўваць сваю цнатлівасць? Дзяўчынцы, хлопчыку, ну я тут дадам, ці бацькам клапаціцца пра цнатлівасць сваіх дзяцей?
Ці ўвогуле гэта не трэба рабіць? Тут пытанне ў таго, а чтобы што? То бок мы, у нас нейкае грамадства, дзе гэтая цнатлівасць, гэта такі нейкі, не ведаю, святы алень, ад якога залежыць дабрабыт грамадства, тады, напэўна, усім нам трэба, я не ведаю, адрынуць усе свае справы і толькі тым і займацца, што берагчы цнатлівасць. Калі зноў-такі пытанне хутчэй больш пра тое, і пытанне і 70 год таму было пра тое, што чаго не здарылася, то мы не можам казаць пра чаго не здарылася, не кажучы, а што тэарэтычна можа здарыцца. І таму, зноў-такі секс-прасвет сучасных, гэта не пра тое, што я ведаю, мае дзеці, я вучу сваіх дзяцей чытаць, і наступнай кніжкай будзе, не ведаю, Камасутра, дзе будзе апісаныя усе гэтыя позы. Ці яшчэ да таго, як я навучыла сваіх дзяцей чытаць, яны ўжо разумеюць карцінкі, і таму я ім адразу прынашу такі, не ведаю, увесь арсенал таго, што ты мусіш ведаць. І часам людзі, якія ідуць супраць секс-прасвету, яны нібыта так і ўяўляюць сабе карціну, што ёсць секс-прасвет. Але насамрэч гэта пытанне уласных, перш за ўсё, гэта пытанне уласных межаў і гігіены. І таго, што нават маленькіх дзяцей і дзяўчынак і хлопчыкаў трэба вучыць таму, хто мае права бачыць тваё аголенае цела. Ці, напрыклад, і што ёсць пэўныя органы чалавека, якія яны на тое і завуцца інтымнымі, што іх можа бачыць толькі ты можаш іх бачыць і мусіш ведаць, як правільна там праводзіць гігіенічныя працэдуры. Ці да пэўнага ўзроста твае бацькі ці медыкі ў спецыяльных установах. І зноў-такі нават і медыкі маюць, ты заўсёды маеш свае ўласныя межы, і ты маеш права у незалежнасці ад твайго ўзроста і абставінаў сказаць не, што табе штосьці не падабаецца, ці табе патрэбная дапаўняльная інфармацыя, і табе абавязаны нават медыкі штосьці растлумачыць тое, што адбываецца, і т.д. і т.п. І зноў-такі ніякія, я не ведаю, сябры, нейкія родственнікі і нейкія іншыя людзі не маюць права да цябе без згоды чапляцца, і ўсе просьбы пра у тым ліку паказаць інтымныя органы. Ты маеш, па-першае, права сказаць не, а па-другое, бацькі заўсёды на тваім баку, і калі нейкая незразумелая сітуацыя, ты можаш да бацькоў звярнуцца, і бацькі будуць заўсёды абараняць сябе ў ніякай сітуацыі. Ты ўжо пачынаеш размаўляць пра прынцып згоды, да якога, мы яшчэ да гэтай тэмы з табой вернемся, але хочацца скончыць трохі пра гэтыя самыя плакаты, якія вісяць, і ўсім там колюць вочы, а камусьці не колюць, не ведаю, так? Слухай, усё ж такі, які вобраз дзяўчыны і жанчыны транслююць такія плакаты? То бок, што нам хоча навязаць дзяржава, ці хто там іх развешвае? Што дзяўчына, зноў-такі, адказнасць за цнатлівасць за дзяўчынай, і яна мусіць не пападаць нейкім такім незвычайным часам чынам, яна мусіць не пападаць у сітуацыі, дзе гэтую цнатлівасць можна выпадкова згубіць. І гэта, па-першае, і такія нейкія вельмі строгія правілы да таго, як дзяўчыны мусяць сябе весці. І зноў-такі, і тут праблема ў тым, што няма нейкага выразнага алгарытму, што гэта можа быць. Ці, там, умоўна кажучы, ці насіць брукі, таму што з брукамі проста фізічна складаней згубіць гэтую цнатлівасць. Ці зноў-такі брукі нельга, таму што гэта значыць, што дзяўчына нібыта разбэшчаная, і трэба насіць толькі спадніцы, таму што сапраўдная дзяўчына мусіць насіць спадніцы. Ці якой мусіць быць даўжыні гэтая спадніца. Калі яна кароткая, то яна ўсё адчыняе, і нібыта дзяўчына кажа да. Ці можа быць, калі яна длінная, наадварот, гэта неяк стварае нейкую тайну, і гэтую тайну захочацца раскрыць. І зноў-такі з-за гэтых нейкіх з аднаго боку правіл трэба сцерагчы цнатлівасць, з другога боку вы мне не кажаце, якія сцерагчы, гэта значыцца, што як бы гэтая дзяўчына не выглядала і што б яна не рабіла, калі
гэтае штосьці, а мы не ведаем што, але з другога боку нібыта ведаем, што здарыцца, можна заўсёды сказаць, што дзяўчына вінаватая, як бы яна сябе не паводзіла і як бы яна не выглядала, таму што мы ж не давалі канкрэтных правіл, чаго можна. Так, значыцца, нібыта ўсё можна, але ўсё нельга, таму што ты мусіла ведаць наперад, як сябе весці, каб гэтага не здарылася. А ты вывучала, скажи, калі ласка, ты вывучала вось менавіта тое, як такія плакаты, падобныя плакаты, і ўвогуле там беражы цнатлівасць, вось сам выраз такі, так, ён уплывае на дзяўчынак і падлеткаў, якія іх бачаць, так, то бок увесь час беражы, мы ўжо трошкі гэта закранулі, так, але вось менавіта як гэта вось псіхалагічна ўплывае, так, што можа здарыцца з чалавекам, які ўвесь час будзе пра гэта думаць, гэта будуць страхі нейкія, гэта будуць вось, ну, што адбываецца? Ну, хіба што пытанне пра тое, што гэта будзе як бы такое падуласна. Можа, яна будзе баяцца пасля нейкага інтымнай блізкасці, напрыклад, так, ну, разумееш, калі? Ідэя, зноў-такі, мне складана сказаць наконт боязі інтымнай блізкасці, хіба што, ну, так, я не ведаю. Можа быць, да, можа быць, не. Ідэя, зноў-такі, пытанне пра тое, што мне б хацелася верыць, што, як бы, зараз адным плакатам ты ўжо, як бы, нічога не зменіш кардынальна у жыцці падлеткаў ці ў разуменні таго, як мусіць строіцца стасункі, але мы можам паглядзець там зноў-такі на пакаленне нашых бабуляў, якія вось выраслі вось з гэтым такім правілам, што цнатлівасць гэта адказнасць жанчыны. І гэта значыцца, што пытанне не ў тым, што жанчыны баяцца нейкіх стасункаў з мужчынамі, ці яны проста жывуць з падуласным пачуццём віны. То бок нічога яшчэ не здарылася, але ты мусіш як бы ведаць, што б не здарылася, гэта будзе заўсёды мая віна. І таму, зноў-такі, калі мы кажам як бы пра пэўнае згвалтаванне, ці там пра тыя ж самыя пытанні харазменту, якія мы з табой уже казалі пра гэтую тэму, гэта хутчэй пытанне да таго, чаму жанчыны, якія папалі ў праблемную сітуацыю, ці з якімі штосьці здарылася, яны нікому пра гэта не кажуць. Таму што беражы цнатлівасць, калі не зберагла, ты вінаватая. І вось калі ты жывеш усё жыццё з гэтым абсалютным асазнаннем таго, што гэта будзе твая віна, як бы ўсё ж такі, калі штосьці здараецца, ты ўжо, як бы табе ўжо не трэба ніякага расследавання, ты ўжо і так на 100% упэўненая, што ты вінаватая. І хутчэй складаней гэты клубок потым разматваць і казаць пра тое, што ты не вінаватая. Ну, то бок, зноў-такі, гэта не кашылёк, які ў цябе, там, зноў-такі, калі нават гэта кашылёк, які выцягнулі на вуліцы, таму што ў цябе была адчыненая сумка, як бы, і ты прыйдзеш з гэтым у паліцыю, паліцыя зафіксуе гэта як тое, што вінаваты чалавек, які выцягнуў гэты кашылёк, таму што нават калі ў цябе был, не можа быць такога, што чалавека не асудзяць, калі ён штосьці скраў, таму што нейкія абставіны былі такія, што сумка была адчыненая. І чаму з кашыльком гэта не працуе так, таму што гэта як бы ўсё роўна чалавек прыступіў закон. А з цнатлівасцю нібыта гэта можа працаваць у іншы бок, хаця, прабачце, гэта як бы нашмат больш сур'ёзныя рэчы, чым нейкі кашылёк, гэта тваё цела. Скрадзеная цнатлівасць, ну? Да, ну як? Калі мы гаворым пра адукацыю і выхаванне, то тут узнікае, у прынцыпе, больш шырокая тэма, можа, трошкі яе закранулі і пачалі пра яе размаўляць, гэта прынцып згоды. Бо важна не толькі, што дзіця ведае пра сваё цела, але і тое, як будуецца культура адносінаў у грамадстве. Мы будзем размаўляць не толькі пра дзяцей, падлеткаў, але і пра дарослых у гэтым кантэксце, так? Давай так, для тых, хто... Ну, я веру, што ёсць людзі, якія не ведаюць прынцып згоды. Так? Ну, што такое прынцып згоды? Ну, зноў-такі... І чаму ён важны? Як бы можам ісці ад праціўнага.
Калі вось раней была парадыгма такая, што не, гэта значыць так. Умоўна кажучы, ёсць такая ідэя пра тое, што вось у нас жа дзяўчынкі, яны ўсе такія сарамлівыя, і іх вось так выхоўваюць, што яны нават калі яны жадаюць стасункаў ці жадаюць інтымных стасункаў, ты як паважная дзяўчына не можаш сказаць я хочу стасункаў. І таму ідэя пра тое, што мужчына мусіць дабівацца. І мы зноў-такі ведаючы, што дзяўчына ніколі не скажа так, нават калі яна хоча, але яна нібыта хоча, таму што ну я ж такі класны хлопец, мяне ж проста не можна не хацець. І таму проста трэба, як бы, калі яна ўсё яшчэ ў вас чагосьці не здарылася, значыцца ты недастаткова штосьці робіш. І трэба яшчэ ўдвая і ўтрая больш актыўна штосьці рабіць, і як бы і тым больш актыўнее ты робіш, тым лепш. Гэта вось гэты прынцып, гэта вось не, гэта значыцца так. То бок дзяўчына табе выразна не кажа не, але і нават калі яна выразна табе кажа не, насамрэч яна думае, што хоча, і таму трэба проста яе дабівацца. Зараз, як мы ведаем, калі прытрымлівацца такога прынцыпа, можна атрымаць па меншай меры адміністратыўны артыкул за сталкерства ці нават крымінальны артыкул за харазмент ці нават зноў-такі за дасланне дыктпіку і іншае. Ну, то бок так, вось, калі вы так думаеце, калі ласка, не рабіце так, гэта можа прынесці вам вельмі вялікія праблемы. Другая гісторыя. То бок мы вырашылі, што грамадства там, не ведаю, вырашыла, што так не працуе, трэба штосьці іншае. І з'явіўся прынцып актыўнай незгоды. То бок калі вам жанчына ці дзяўчына кажа не, гэта значыць, як бы вам не было больна гэта прыняць, трэба зразумець, што не значыць не, што значыць чалавек чагосьці не хоча. Але з гэтага таксама выходзіла вельмі шмат абставінаў, калі чалавек ці фізічна не можа сказаць не. Умоўна кажучы, калі дзяўчына спіць, напрыклад, ці вы ёй да гэтага падсыпалі таблеткі, і яна як бы ў стане нерухомасці. Але ж яна вам не сказала не. Але дрэнныя новасці, гэта таксама будзе гвалт. Ці, напрыклад, калі у вас ёсць абмежаванні ўлады, то бок у вас ёсць у грамадстве больш улады. Там вы заляцаецеся да 14-летняга падлетка, а вам 25. І чалавек можа проста вас баяцца. Ці у вас нераўнапраўныя адносіны, там вы начальнік, ці вы настаўнік ва універсітэце. І ў гэтай сітуацыі чалавек часам, як бы жанчына у такіх сітуацыях знаходзіцца, што яна зразумее, што актыўная незгода, гэта значыць, яна можа згубіць працу, яна можа ў прынцыпе на гэтую працу не пайсці, гэта там не залік ва універсітэце, і яшчэ як бы пэўныя рэчы, якія можа быць як бы, ну, ад гэтага, як бы, умоўна кажучы, ад гэтай працы, калі там у цябе некалькі дзяцей і ты адна з гэтымі дзецьмі спраўляешся, ну, вельмі шмат рэчаў залежыць. І тады, зноў-такі, гэтая актыўная... Часам чалавек не можа сказаць, як бы не можа сабе дазволіць сказаць не актыўна. І мы вось, як бы, даходзім да адказу на тваё пытанне, што прынцып актыўнай згоды — гэта калі чалавек, гэта калі адказнасць на тым, каб атрымаць, каб стварыць умовы для таго, каб зразумець, што іншы бок згаджаецца, ляжыць на чалавеку, які заляцаецца. То бок, умоўна кажучы, як бы гэта выглядала. Напрыклад, я начальнік нейкай грамадскай арганізацыі. І мне спадабалася, як бы, і прыйшла на сумоўе стажёрка, якая мне спадабалася. Як бы мне як бы так зрабіць, каб зноў-такі не атрымаць потым гэтую кляўзу пра харазмент. Па-першае, як бы засунуць свае жаданні куды-небудзь на пэўны час, пакуль гэтая стажёрка у кампаніі толькі стажёрка.
і як бы не выбудоўваць ніякіх рамантычных адносінаў, пакуль чалавек як бы ў прынцыпе не усталюецца ў кампаніі, тому што зноў-такі за гэты перыяд чалавек толькі прыйшла, і яна як бы ёй зноў-такі, а вы вялікі начальнік, і зноў-такі і ад вашага у тым ліку голасу залежыць ад таго, ці яе пакінуць на гэтую кампанію ці не, і вельмі шмат чаго, значыць, залежыць. І значыцца, што яна ў прынцыпе не можа вам у гэтай сітуацыі з большай верагоднасцю адказаць. І таму лепей дачакацца сітуацыі, калі хаця б на гэтым плане ваша сітуацыя больш-менш ураўняецца. Предположим, прайшоў нейкі час, яна там паспяхова прайшла гэтыя ўсе сумоўі, зноў-такі, і гэта не значыць, што калі яна дрэнная супрацоўніца, толькі таму, што яна вам падабаецца, вы мусіце яе пакідаць. То бок не, як бы працоўныя стасункі і асабістыя стасункі мусяць ісці паралельна, наколькі ў прынцыпе гэта магчыма. Предположим, яна стала добрай супрацоўніцай, яе пакінулі ў арганізацыі, і потым зноў-такі, але як бы у вас ужо выбудаваліся нейкі фундамент, вы ж яе не пазбягаеце, і у вас выбудаваўся нейкі фундамент працоўных стасункаў, напрыклад. І тады вы уже, як бы, не ведаю, можа быць, час ад часу вы нават ходзіце разам на абед, як калегі. І вы разумееце, што в прынцыпе тэарэтычна ўжо час неяк паказаць, што вам хацелася б чагосьці большага. Зноў-такі, яшчэ не было дикпікаў, яшчэ не было ніякіх заляцанняў, дакрананняў і т.д. Проста як бы паважаныя стасункі двух калегаў. І потым як бы ўжо праз гэты пэўны час вы можаце да яе падысці і адкрыта сказаць: слухай, ты мне падабаешся, я б хацеў табе запрасіць на спатканне. Вось як бы гэта не тое ж самае, што вось мы з табой ходзім на абед як калегі, а менавіта рамантычнае спатканне. Як бы калі табе падабаецца, клас, як бы, ну, в сэнсе, што як бы давай тады як бы ісці на спатканне. Ці калі ты разумееш, што ты во мне не зацікаўлена як у рамантычным нейкім партнёры, то ты маеш абсалютнае права сказаць не, і я табе абяцаю, як чалавек, як твой калега, як, можа быць, твой сябра на гэты конт, што ад тваёй незгоды нашыя працоўныя стасункі не зменяцца. І гэта, і твая, як бы, калі ты не хочаш, гэта ніякім чынам не паўплывае на тваю працу. Канец гісторыі. І як бы і ў гэтым плане сэнсе, што у гэтым як бы зноў-такі і нават у гэтай сітуацыі вы зрабілі ўсё, што маглі, але тым не менш у гэтым плане ўсё роўна вашая як бы неравенство ў адносінах захоўваецца, але як мінімум у гэтай сітуацыі вы зрабілі ўсё, што маглі. І гэта про культуру згоды. Гэта про тое, што як бы гэта не адказнасць дзяўчыны, ці як бы не, што вы абавязаны пра гэта паразмаўляць, таму што тым больш улады, тым больш адказнасці. І гэта як бы гэта важна мець на ўвазе. І другое, што менавіта каб мы ведалі пра тое, што два чалавекі насамрэч згодныя нейкія стасункі выбудоўваць, гэта адказнасць ляжыць на тым чалавеку, які як бы робіць першы крок. Гэта тое ж самае магло і адбыцца наадварот. Ну, то бок, калі, там, умоўна кажучы, дзяўчына заліцаецца да хлопца, у гісторыі, калі ў нас як бы патрыархатнае грамадства, мы нібыта ведаем, што хлопец не можа адказаць, таму што хлопцы, яны ж такія, яны заўсёды ўсіх жадаюць, таму што гэта хлопцы. Але зноў-такі, калі мы вяртаемся да гісторыі са згодай, нават калі вы хлопец, там мужчына, хто заўгодна, да, без розніцы якога ўзроста, вы таксама можаце сказаць, ну, прабач, не, нават не, як бы, не раскрываючы чаго не. Просто як бы там, я не ведаю, я не ў стане, я не хочу зараз, прабач, як бы ты мне не падаваешся, у мяне ёсць хтосьці яшчэ, whatever, але вашага не таксама мусіць быць дастаткова, і як бы і ніякія інсінуацыі наконт, як бы, не ведаю, вашага палавога тэмпераменту тут не, як бы, не рыляюць у якасці аргументу. Алена, я правильно разумею, што прынцып згоды, так, ён у прынцыпе
прынцыпе павінен працаваць не толькі падчас там нейкіх там інтымных там камунікацый, так, а яшчэ і ўвогуле, так, ну, у звычайным жыцці, у паўсядзённых адносінах, там, сяброўстве, сям'і, на працы, напрыклад. Ну, знову таки, прынцып згоды – гэта пытанне пра выбудоўванне рамантычных стасункаў. Зноў такі, і пачатак гэтых стасункаў, гэта, як бы, зноў такі, часам гэта бывае, што людзі, чалавеку ад іншага чалавека патрэбен толькі секс. І зноў такі, у сучасным грамадстве гэта нармальна, ненармальна, пра гэта не казаць, ці казаць, што, не ведаю, мне патрэбна цябе сям'я, дзеці, і на наступным тыдні мы падаем дакументы ў ЗАГС, але пасля першага сексу сказаць, слухай, ну я насамрэч, ну зразумела, я ж хлопец, я, як бы, ад табе мне толькі гэта было патрэбна, але я не мог пра гэта адкрыта сказаць. Я не ведаю, ці магу я спрашацца, ці не, але я, каб таксама зразумець, каб, ну, больш, таму што я таксама шмат чаго магу не ведаць, прынцып згоды, ты вось кажаш пра рамантычную ўсё ж такі стасункі, так? Але ж уменне казаць так ці не, яно ж не толькі пра рамантыку. Я вось пра гэта кажу. То бок гэта ўсё роўна мы кажам пра... Ну, гэта звязана, але трохі іншае. То бок адна гісторыя гэта пра ўласныя межы. То бок, умоўна кажучы, ваша, там, твоя маці тебе позвонила і сказала, што траюраднай нейкай бабулі патрэбная дапамога на дачы. Ты гэтую бабулю ніколі не ведала, у цябе планы на нядзелю, але вось нейкай заявілася траюрадная бабуля. І ты кажаш, прабач, калі ласка маці, прабач, калі ласка траюрадная бабуля, але як бы на кабачкі я не паеду. Зноў-такі ты разумееш, што як бы кабачкі і рамантычнае рандеву гэта іншыя рэчы, але калі ты кажаш не у прыкладзе кабачкоў, ты адстойваеш свае ўласныя межы, але гэта таксама пра не, але і зноў-такі у большасці выпадкаў кабачкі прынясуць табе менш шкоды ў жыцці, чым неўменне сказаць не на рамантычным рандеву свайму начальніку, напрыклад. І таму так, гэта з аднаго боку і там не, і там гэта таксама пра ўласныя межы, таму што калі ў чалавека адстроеныя ўласныя межы, гэта больш магчымасці і больш верагоднасці таго, што і у нейкіх рамантычных залясаннях гэты чалавек таксама скажа, можа выбудаваць так сітуацыю, што прямо скажа пра свае жаданні ці пра свае нежаданні. Але проста чаму кансэнт так аддзельна падзяляецца, і нават, напрыклад, у Брытаніі ёсць закон пра кансэнт, і яны спачатку яго прынялі, і потым ужо рабілі інфармацыйную кампанію наконт таго, што гэта зараз значыць. Я толькі хацела вось папрасіць, так, я веду, што ты шмат вандруеш, так, выбачай, што я цябе трохі перапыняю, бо у нас не так шмат часу, а хочацца яшчэ паслухаць, так? Ці ведаеш ты вось краіны, так, дзе прынцып згоды працуе, і як адрозніваецца грамадства, дзе вось прынцып згоды паважаюць ад таго, дзе яго ігнаруюць? Ну, прыклады жыцця. Мне падаецца, што самае, як бы, можа быць, больш зразумелая, чым 20 фраз нейкіх такіх завумных, цікавых пра судовую практыку. Пасля таго, як я скончыла універсітэт, я паехала у Венгрыю па Еразмус праграме. Мне, напэўна, там 10, 21, 22 гады. Збольшага, як бы я трохі вандравала, але вось менавіта, каб акунуцца ў гэтую вашу, не ведаю, еўрапейскую іншаземную культуру ці актыўнае стасаванне з моладдзю з іншым светапоглядам, гэта ў мяне было плюс-мінус упершыню. І там, я ведаю, 5 год да гендерных даследаванняў, 3 гады да таго, як я выразна зразумела, што я феміністка і пачала пра гэта казаць, то бок вось такая дзяўчынка, якую васпітала бабуля, для якой берагчы цнотлівасць, гэта як бы не пусты гук, так сказаць, да? І адзін мой сябра, бельгіец, мы, в прынцыпе, у нас былі такія нармальныя сяброўскія стасункі, кажа, слухай, Лен, ты мне падабаешся, я хацеў бы з табой секса.
І у мяне зразумела шок, тому што ну вы разумееце, як бы гэтай дзяўчынцы такое не кажуць. Дзяўчынцы не кажуць такое напрамую. І як бы, але зноў-такі чаму я памятаю гэтую сітуацыю дагэтуль і час ад часу прывожу яе ў якасці прыклада, таму што я яму як бы як пайшла далей сітуацыя. Я яму сказала, што прабач, я не зацікаўлена. Ён сказаў: окей, без праблем. І мы далей продолжили наши сяброўскія стасункі, і гэта ніяк не паўплывала на наши стасункі. Хіба што як бы там калі там ён напэўна пайшоў там далей з кімсьці на гэты конт камунікаваць, ці не пайшоў, але як бы зноў-такі гэта іншая гісторыя. Важна тое, што наши стасункі продолжиліся, і я зразумела, як бы з аднаго боку ён сказаў запрэтнае слово, якое ў грамадстве у маім у 22 гады пра гэта ніхто не кажа, але як бы так, гэта быў трохі для мяне шок, але быў бы большы шок, калі б як умоўна кажучы славянскі мужчына, якіх я да гэтага ведала дастаткова часта, ён бы пачаў да мяне заляцацца, а я б не вельмі ведала, што ў гэтай гісторыі казаць, таму што зноў-такі васпітаная дзяўчына не можа выразна сказаць не, але нават калі ты як бы нават калі ты чагосьці не хочаш, таму што ты не хочаш, не ведаю, гэта ж класны чалавек, і ты не хочаш з ім губляць адносіны, і вось гэтая ўся незразумелая рэч пачынаецца. Ну гэта ж увогуле ўсё, гэта проста марнаванне часу, так? Вось і па-першае, так? Вось так ты кажаш, хачу гэта, давай вось гэта, так? Не, так, супер, так? Плюс, я думаю, што гэта яшчэ сігнал чалавеку, там, тваёй пасіі, там нейкай, так? Калі ты напрамкі кажаш там о сваім жаданні, разумець адразу, ну, твае думкі, так, вось чаго можна чакаць, напрыклад, да, ад чалавека, так, вось ці будзе ён думаць, ці магчыма там я магу яго таксама не 3 тыдні, не 3 месяцы, так, вось гэта вось здагадвацца, што ён там хоча, чаму ён на мяне так глядзіць, так, і там, а я там некая не такая, вось. Ну так, да, гэта спрашчае жыццё. Ну, зноў-такі, я магу зараз тут выступіць нейкай адвакаткай д'ябла, і калі у вас няма яшчэ такіх каментароў, але яны дастаткова часта сустракаюцца, а як жа гэта ж губіць усю рамантыку? А дзе ж вось гэтыя жэсты, калі ты нібыта мусіш полунамёкамі, а як бы зноў-такі ўвесь рамантычны дзявочы флёр губляецца, калі дзяўчына табе штосьці напрамую кажа, таму што жанчына не мусіць быць такой рашучай. Але так, гэта ёсць такое, зноў-такі, і я думаю, што ўсё яшчэ сустракаюцца дзяўчыны, для якіх вось такі, як бы я хачу з табой сексу, гэта можа быць типа, о боже мой. Але іншы бок, што кошт гэтага, кошт абратнай сітуацыі, калі вы друг друга адзін аднаго не зразумееце, нашмат больш высокі. І гэта не толькі пра там руйнаванне вашых стасункаў. Гэта яшчэ і пра тое, што так, ты, ну, як бы зноў ёсць такі выраз, можа быць, ты таксама яго чула, пра тое, што часам прасцей даць, чым тлумачыць, чаму не. І я б хацела жыць у грамадстве, дзе гэты выраз бы перастаў існаваць у прынцыпе, таму што зноў-такі гэта гвалт. Ну, то бок, калі там вы дабіліся нейкіх як бы вы дабіліся інтымных стасункаў ад дзяўчыны, калі як бы нейкімі там усімі магчымымі рэчамі, гэта не секс па згодзе. Таму што як бы не было актыўнай згоды. У меня такое яшчэ пытанне. Як ты лічыш, ці можа такі прынцып згоды стаць часткай нейкай адукацыі, выхавання ў Беларусі? І тады ўвогуле другое пытанне адразу, з чаго пачынаць змены? Што кожны з нас можа зрабіць, каб згоды і павагі ў штодзённым жыцці было больш? Ну, мы ўжо, насамрэч, як бы до 2020 года мы з гендернымі арганізацыямі, напрыклад, была такая арганізацыя вельмі класная «Івка Беларусь», дзе мы у тым ліку і рабілі воркшопы і майстар-класы для моладзі, для школьнікаў і студэнтаў пра то, як гэта працуе. І я ў тым ліку, і гэта быў вельмі цікавы вопыт і для мяне, і, спадзяюся, для іх таксама, дзе мы менавіта праігрывалі нейкія ралевыя сітуацыі. Вось як гэта працуе. І першы раз, як
бы там з дабравольцаў быў хлопчык і дзяўчынка, і як бы заданне было такое, што хлопчык запрашае дзяўчынку на вячэру нейкую, так, ці там у кіно. І як бы ён актыўна, яна яму ніяк не казала выразна так, і выразна не казала не. А ён вельмі хацеў дабіцца ад яе выразнага адказу. І чым больш яна ад яго неяк адыходзіла, тым больш ён як бы падыходзіў, станавіўся больш эмацыйны, там голас падымаўся, ён там даводзіў да яе больш. І потым мы абмяркоўвалі гэту сцэну з усімі, і хлопчыкі сказалі, ну так, яна ж проста, яна бачна, што яна на яго глядзіць неяк, што яна, напэўна, хоча, але яна проста не можа гэтага сказаць, і трэба яшчэ больш было упэўнена інтэнсіўней казаць. А дзяўчынка казала, я проста яго баялася. І тым больш, зразумела ж было, што я ад яго адыходжу, што я неяк, пазбягаю кантакту, што я хачу павялічыць нашу прастору асабістую сваю. Зразумела, што я проста, а потым ён пачаў быць больш эмацыйным, і я проста баялася яму ўжо сказаць не, таму што я баялася, што наступны крок будзе, што ён проста пачне мяне біць. І ўсе дзяўчынкі ў зале сказалі, ну так, гэта ж было выразна. Зразумела, што вось, калі б яна хацела б, яна б наразу яму сказала, не трэба было б 10 хвілін на гэта траціць. І для ўсіх у зале быў вялікі шок, таму што гэтыя людзі там вучацца адзін з адным, там, не ведаю, 5 гадоў. І нібыта яны, гэта аўдыторыя, якая адзін аднаго добра ведае, але яна, не разумее сігналу адзін аднаго. А потым мы памянялі сітуацыю, калі ўжо дзяўчынка казала хлопчыку выразна, хлопчык мусіў неяк на гэта рэагаваць, і дзяўчынка да яго падышла, такая, ну вось, ты мне падабаешся, давай сходзім у кіно, вось, давай тады. І потым там хлопчык штосьці пачаў казаць, і яна яшчэ раз гэта перапытала, і яна нават у паловы разоў не была настолькі там інтэнсіўная, як быў папярэдні хлопчык, але хлопчык папрасіў астанавіць нашу гэтую ролевую сцэнку, таму што ён сказаў, ну я не магу. Вы бачылі, наколькі яна актыўная? Ну, это просто шок. Ну, то бок я сябе адчуў вельмі некамфортна ў гэтай сітуацыі. Гэта таксама, зноў-такі. Цікавая сітуацыя, вось ты распавядаеш, я заўсёды проста, я прыміраю ўсе вось апошнія навіны, які ў нас ідуць у патоцы, так, я шмат сітуацый прыміраю на сябе, і я думаю, што вось, не ведаю, я ўмею казаць не. Вось з дзяцінства ўмею казаць не, так? Вось, але калі вось я так спрабую, я цябе слухала, я думаю, вось як бы я там, да, у якіх момантах, магчыма, мне было б цяжка. Напэўна, ёсць моманты, напрыклад, калі стаіць, ну, нібыта твой сябра, нібыта ты да яго добра ставішся, вось, і ён вельмі добры і харошы. І тебе вось нібыта яго шкада. Ну, шкада, што ён так і так да цябе, і так да цябе, і ў кіно з табой хоча, да? Ты не тое, каб хочаш, але тебе вось, ну, сябруем же, да? Вось, але я не кажу зараз пра інтымныя там стасункі, я кажу больш там пра нейкія кіно, кафе, там, пашпасараваць, так? То бок, ну, такі момант, вось. Але я разумею, наколькі важна тое, што мы сёння размаўлялі пра гэтую тэму, размаўляем, працягваем размаўляць, бо шмат людзей, ну, відаць, не могуць так адказваць. Ну да, ну і гэта яшчэ зноў-такі, мне б хацелася жыць у грамадстве, дзе кожная дзяўчына ведала, што яна дастаткова абароненая сям'ёй, грамадствам, інстытуцыі, дзе яна працуе ці вучыцца, што яна можа сказаць выразна не, і ёй за гэта нічога не будзе. Але праблема ў тым, што мы, нам да гэтага грамадства яшчэ трэба жыць і штосьці рабіць, каб яно атрымалася, а жывем мы ўжо зараз, і таму мы мусім выбудоўваць сітуацыю такім чынам, каб улічваючы тое, што часам дзяўчыны з розных прычынаў не могуць выразна сказаць не. І маючы гэта на ўвазе, мы тады мусім неяк па-іншаму выбудоўваць гэтыя адносіны. І важная у тым гісторыя, што адказнасць, тым больш улады ў чалавека, тым больш яго адказнасць за тое, як гэта ўсё выбудоўваецца. Гэта добрая навіна ў тым, што у вас ёсць абсалютная ўлада, дрэнная навіна ў тым, што за гэтую ўладу будзе
палягаць адказнасці. Там у адным з пастоў Андрэй Стрыжак казаў пра тое, што як бы маючы на ўвазе мэтавую аўдыторыю фонда Байсол, патэнцыйна любая беларуская жанчына для Андрэя гэта канфлікт інтарэсаў ці залежны бок з кропкі погляду размеркавання ўлады. Я не скажу лепш. Так, гэта так. Гэта так, і гэта значыць, што то бок проста шкада пра тое, што гэтае разуменне прыйшло ўжо пасля. А хацелася б, каб гэтае разуменне пра размеркаванне ўлады і што з гэтага, і якія гэта вядзе наступствы да выбудоўвання рамантычных стасункаў, былі б, як, не ведаю, як комплексны пакет, калі чалавек займае гэту пэўную ўладу, каб сказаць, так, ты будзеш крутым начальнікам, але пакетам ідзе тое, што зараз тебе трэба, там, не ведаю, 10 раз падумаць, каб нават як бы нейкі рамантычны бок на супрацоўніц паглядзець, і нават калі пытанне не умоўна кажучы, ёсць частка універсітэтаў, дзе нават гэта ў рамках унутранага ўстава забаронена настаўнікам мужчынам і настаўніцам жанчынам, зразумела, адзін на адзін заставацца ў кабінеце са студэнткамі. Там заўсёды мусіць быць яшчэ хтосьці, там, типа, лабарант, нейкі там метадыст і т.д. і іншыя. Зноў-такі гэта не значыць, што усе настаўнікі патэнцыйных гвалтаўнікі. Зразумела, што не, але пытанне зноў-такі ў тым, каб з аднаго боку студэнткі адчувалі сябе абароненымі, а з другога боку настаўнікі таксама разумелі, што яны абароненыя, таму што ёсць трэці бок, які можа калі штосьці здарыцца, сведчыць пра тое, што гэты чалавек, не гледзячы на тое, што ў яго была ўлада, заўсёды кіраваўся толькі працоўнымі адносінамі, згодна з, там, не ведаю, этычным кодексам, антихаразмент палітыцы і т.д. Гэта яшчэ адзін такі вось момант, так, вось і адказ на пытанне, што мы можам рабіць самі і сёння, так? На жаль, час ужо няма. Я спадзяюся, што сённяшняя размова была карысная для ўсіх нас. Гісторыя Андрэя Стрыжака, яна таксама навучыла і дала магчымасць зрабіць нейкія высновы іншым людзям, так? Мы будзем сачыць за тым, як гэтыя падзеі развіваюцца, так? Якую ацэнку даст камісія гэтаму ўсяму. Вось, я нагадаю, што сёння у нас у эфіры была гендерная даследчыца Алена Гарэлашева, і для вас працавала Марыя Вайтовіч. Дзякую вам вялікі. Дзякую, Алена, што завітала да нас. Да, да пабачэння. Хорошага дня.